Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперович гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, шановные сябры. Скажите, ласка, вот что вы адчуваеце пасля, скажем, похода ў тэатр? Адны скажуць, што запомнілася ігра акцёраў, другія скажуць пра рэжысёрскае вырашэнне. А вось дэкарацыі, сцэнаграфія, наколькі гэта важна для тэатра, наколькі гэта важна для гледача, для спектакля ўвогуле, мы паспрабуем сёння пагаварыць з маёй чарговай суразмоўцай. У беларускім драматычным тэатры сцэнаграфія заўсёды мела першаснае значэнне і дапамагала стварыць задуманую драматургам і рэжысёрам ілюзорную прастору спектакля. Так лічыць моя сённяшняя госця, мастацтвазнаўца, выкладчык Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, кандыдат навук Святлана Крывашеева. Вітаю, Святлана Валентиновна. Вітаю, Навум Яковлевич. Святлана Крывашеева, кандыдат мастацтвазнаўства, дацэнт кафедры народнага дэкаратыўнага прыкладнога мастацтва Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, які скончыла ў 2009 годзе. Але да 2004 года вучылася ў мінскім мастацкім вучылішчы імя Глебова. З 2013 года працуе ва універсітэце культуры, дзе таксама скончыла магістратуру і аспірантуру, а ў 2014 атрымала званне кандыдата навук. З'яўляецца аўтарам вучэбна-метадычных комплексаў, вучэбных праграм і дзесяткаў навуковых артыкулаў. Сярод значных навуковых публікацый манаграфія «Асаблівасці развіцця сцэнаграфіі ў драматычных тэатрах Беларусі на мяжы 20-21 стагоддзяў». Неаднойчы ўдзельнічала ў міжнародных і рэспубліканскіх навукова-практычных канферэнцыях, семінарах і сімпозіумах. Навуковыя інтарэсы, сцэнаграфія, тэатральнае выяўленчае мастацтва, педагагічнае майстэрства, методыка выкладання выяўленчага мастацтва. Святлана Валентиновна, я вот пачуў толькі што недавно перад самым запісам, што вы сказалі, я ўжо даўно не мастак. Значыць, вы былі мастаком, вы вучыліся, напэўна, выяўленчаму мастацтву? Так, хоць і кажуць, што мастакі не бываюць быўшымі, але я лічу, што я ўжо мастацтвазнаўца, а не мастак. Вучылася ў вучэльні імя Глебова, скончыла я ў 2004 годзе. Па спецыяльнасці станковы жывапіс. Ну, у вас работы засталіся яшчэ? Работы засталіся, нават больш таго, амаль учора у нас адбылося адкрыццё выставы універсітэта культуры і мастацтва нашай кафедры, дзе я ўдзельнічала са сваёй адзінай за шмат год работы жывапіснай. Можна сказаць, што я мастак трошкі не зусім тэарэтычны, але і практычны. Я знаю, што вы педагог не ў першым пакаленні. У вас бабуля і маці таксама педагогі. Так адбылося, што ў нас амаль усе па жаночай галіне педагогі. Бабуля была педагогам рускай мовы і літаратуры выкладчыкам. І мне перадалася яе гэта любоў да прафесіі. Хоць я шмат год аднеківалася ад педагагічнай дзейнасці, думала, што я буду чыста навуковец, мастацтвазнавец, але жыццё ўсё расставіла на свае месцы, і я вельмі люблю сваю работу. Я педагог, таксама працягваю справу пакаленнем жанчын свайго роду. Навуковая праца патрабуе такой уседлівасці, цішыні, бібліятэчнай, такой чытальных залаў, там кабінета і гэтак далей. Аўдыторыя – гэта маладыя людзі, якіх трэба зацікавіць сваім прадметам. Вот што вы больш любіце? Цішыню залаў ці студэнцкую аўдыторыю? Уласна кажучы, я люблю ўсё. І Нацыянальная бібліятэка – гэта мой амаль другі дом. Я тут ведаю ўсё, кожны закуток. Я тут вельмі шмат год правяла. Але калі на вагі ставіць, што я люблю больш, то, мабыць, канешне, непасрэдная жывое такое размова. І абмен энергіі з аўдыторыяй, ён ні з чым не параўнальны. Ваша цытата. Асноўная праблема ў тэатральным асяродку становіцца недахоп твораў нацыянальнай драматургіі і адсутнасць падтрымкі таленавітых маладых аўтараў. Гэта вы ўжо гаворыце як крытык тэатральны, як глядач? Ведаеце, гэта тэндэнцыя склалася ў 90-е гады. Гэта было насамрэч так. Былі праблемы у развіцці тэатральнага мастацтва, такі быў перыяд стагнацыі. І каб выйсці з яго, была праведзеная праграма падтрымкі тэатральнага мастацтва, выбары рэпертуару, перавага аддавалася беларускім драматургам.
І зараз мы бачым іншую сітуацыю. Канешне, да, я разважаю як крытык і як навуковец і бачу, што з'явілася плеяда новых маладых аўтараў. Напрыклад, Дмітрий Богуслаўскі, вось студэнтка нашага універсітэта культуры і мастацтва Юрыя Лісіца, якая ставіць свае п'есы ў рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі. І можна сказаць, што гэта новая плеяда аўтараў, яна новыя тэмы закранае. І гэта, канешне, цікавая такая вось ваўна адраджэння драматургіі. Я ведаю такога выдатнага тэатральнага мастака, напэўна, вы таксама яго ведаеце, яму за 90 гадоў жа у віцебскім тэатры Александр Салаўёў. Канешне. Вот. І, напэўна, ягоная сцэнаграфія гэта самастойны від мастацтва. І ўсё ж такі вот мастак, які робіць афармленне сцэны, гэта вельмі важна для таго, як ідзе спектакль. У нашай культуры людзі, гледачы вельмі прывыклі да візуальнага вось гэтага элемента. Таму для нас дэкарацыі, прыгажосць дэкарацыі ці ўвогуле важнасць дэкарацыі гэта першасна, мне здаецца. Таму кожны такі мастак, можна назваць таксама Барыса Герлавана, гэта цэлая эпоха, гэта асобны стыль, да, гэта як Рэмбрандт у жывапісу, я не пабаюся нават такого параўнання, на якога раўняецца цэлае пакаленне вось сённяшніх сцэнографаў. Наколькі я разумею, мастак робіць эскіз, мастак робіць працу, нават самастойную мастацкую працу, яна можа выстаўляцца на выставе, і гэта трэба ўсё увасобіць на сцэне. Гэта робяць ужо рабочыя сцэны, гэта робяць цесляры, там, гэта робяць плотнікі, гэта робяць тыя людзі, якія увасабляюць, вот, ажыўляюць гэтую карцінку, так? Так, канешне, ёсць цэх па стварэнню дэкарацый, але тэхналогіі змяняюцца, і калі раней гэта у асноўным было жывапісная дэкарацыя, а, напрыклад, мастак Павел Масленнікаў, які ў сваіх кнігах і мемуарах спамінаў, як кожны лісцік выпісваўся, кожная галіначка, то зараз, канешне, ідзе новая канцэпцыя стварэння дэкарацый, і нават мастак толькі стварае канцэпцыю, это можа быць нейкая збудова, нейкая вось канструкцыя. І ў меншай меры гэта будзе жывапісная дэкарацыя, але патрабуецца дапамога цэлага штата работнікаў, канешне. Але ўсё залежыць яшчэ і ад рэжысёра, як бачыць рэжысёр. Менавіта вось тандэм рэжысёр і сцэнограф, ён і стварае вось гэту прыгажосць і магію, бо без адчування рэжысёрам сцэнографа і сцэнографам рэжысёра немагчыма цэльнасць твора. У сваёй дысертацыі вы пішаце: выкарыстанне новых камп'ютарных тэхналогій дазваляе разнастаяць вобразную выразнасць спектакля. А наколькі сёння беларускія тэатры гэтым карыстаюцца і як выкарыстоўваюцца гэтыя сучасныя камп'ютарныя тэхналогіі? Выкарыстоўваецца вельмі актыўна, бо наша камп'ютарызаваная рэальнасць, яна вось уже не бачыцца без мультымедыі. Яны пазваляюць расшырыць дыяпазон відовішчнасці. І, канешне, што і казаць, гледачу падабаецца, калі звыклая дэкарацыя замяняецца нечым такім незвычайным, калі мяняецца прастора, калі чалавек адчувае сябе ў нейкім іншым асяроддзі. Напрыклад, спектакль «Лістапад» Андерсэн Купалаўскага тэатра, які быў такім вось раданачальнікам гэтай справе, калі ўвогуле не выкарыстоўваліся дэкарацыі, толькі праекцыйныя рэкламы. Спектакль «Рычащий воробей», спектакль «Каласы пад сярпом тваім». Гэта і Магілёўскі тэатр выкарыстоўвае шмат. Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі. Амаль у кожным тэатры зараз ёсць прыклады гэтых мультымедыйных тэхналогій. Вось зараз спектакль можна ставіць ужо не толькі, скажам, на сцэне. З'яўляюцца, так сказаць, варыянты у Ютубе, у нейкіх іншых, так сказаць, сацыяльных сетках. Цалкам можна стварыць спектакль? Да, канешне, можна. Можна перайсці ввогуле вось у гэту інтэрактыўную зону, паказаць спектакль, гледачы папрысутнічаюць. Але класічны спектакль, канешне, прапановвае гледачам гэтую атмасферу. Вось мы гаворым пра яркасць фарбаў, мы гаворым пра жывапіс гэты.
А вось у наш час геаметрычны крыху. Вось такая сціплая абстаноўка, вот, скажем, стол, а часам акцёры играют просто вот таких, ну, скажем, тренировочных костюмах, без лишних, так сказать, декораций, без лишних вось таких вот, ну, скажем, прыгожанняў сваіх костюмаў там и так далее. Як вы до гэтага ставіцеся, як ставіцца ўвогуле до гэтага сучасная сцэнаграфія? Сцэнаграфія ставіцца да гэтага як чарговы эксперымент, бо мы жывем у прасторы постмадэрнізму, і гэты адыход ад рэалістычнасці да сцэнічнага дызайна, ён, ну, такі натуральны для нашага часу. Таму я гэта ўспрымаю спакойна, як з'яву мастацтва. Я вельмі спакойна ўспрымаю нейкія канструкцыі сцэнічныя, незвычайныя дэкарацыі, адсутнасць дэкарацый. Гэта все праява часу. У странах Еўропы гэта натуральная з'ява. Там нават глядач уже прывык да такой з'явы, яго не здзівіць. Ён дамалёўвае сабе. Да, то есть іх зусім не здзіўляе адсутнасць дэкарацый. У минулым годзе мы былі на спектаклях Венскай оперы, і там былі спектаклі зусім пластычныя, амаль без дэкарацый. Дэкарацыю стваралі самі акцёры, іх рухі. І глядач быў задаволены, не быў здзіўлены. Вось еўрапейскі глядач, ён больш падрыхтаваны. У нас, канешне, ёсць такая тэндэнцыя бачыць прыгажосць. Наш глядач, ён трошкі бянтэжыцца, калі яму не прадстаўляюць дэкарацыю. Але я мяркую, што гэта вось пытанне часу. Спалучэнне, скажем, выяўленчага мастацтва, сцэнаграфіі, рэжысуры, гэта і ёсць сёння сучасны тэатр? Так, але таксама важнай часткай з'яўляецца сам глядач. Зараз распаўсюджаны такі від тэатра, як імерсіўны тэатр. Гэта ўключэнне гледача у прастору, ну, вось у самым прамым сэнсе. Інтэрактыў такі. Інтэрактыў, да. Калі глядач можа сысці з свайго месца і пайсці нават удзельнічаць у спектаклі, яму даюць права сказаць нават нейкую там прамову, нейкія словы. Вось, гэта вельмі цікава, гэта напамінае нейкую камп'ютарную гульню. Гэта нешта новае, незвычайнае, робяцца нават спектаклі для дзяцей, для дарослых, у розных жанрах. Ваши навуковыя працы, і вось пра што мы гаворым, гэта тое, што вось дапаўняе ўражанне ад спектакля, дапаўняе ўражанне ад таго, што бачыць чалавек. Таму што вось, напрыклад, у тых жа фільмах Таркоўскага там выяўленчае мастацтва таксама іграе важную роль. Так, таксама Таркоўскі вельмі любіў дапаўняць свае фільмы цытатамі з знакамітых карцін, напрыклад, цытаваў Брэйгеля ці Рэмбранта, да? І інтэлектуальны глядач, ён таксама мог прачытаць гэтыя сімвалічныя ўзроўні. І ў тэатральным мастацтве таксама вельмі шмат узроўняў, якія менавіта апеліруюць да вось інтэлекта, для начытанасці гледача. Гэта вельмі цікавае мастацтва, яго можна вывучаць бясконца. На завяршэнне наша апытанка. Працягніце, калі ласка, фразу «Беларусь – гэта». Гэта любоў. Беларусь – гэта любоў для мяне. Назавіце 3 месцы ў Беларусі, якія варта наведаць кожнаму. Месца, якое дазваляе далучыцца да энергетыкі прыроды, это, канешне, Белавежская пушча. Месца, якое дазваляе дамкнуцца да гістарычнай спадчыны нашай беларускай, духоўнай, гэта храмы Полацка. І месцы, якія дазваляюць адчуць імклівы вось бег часу, напластаванне вякоў, таксама трэба наведваць, і вось гэта атмасфера незвычайная, но я бы, канешне, параіла Наваградак, Наваградскі замак, Нясвіжскі замак. А з кім бы з такіх выбітных гістарычных асоб вы хацелі б сустрэцца, каб вот пафантазіраваць і пагаманіць? Аб тэатры было б вельмі мне цікава паразмаўляць з Уршуляй Радзівіл, аб мастацтве выяўленчым, аб жыцці, аб лёсе чалавечым, аб ролі чалавека у навакольным асяроддзі з мастаком, летуценнікам і падарожнікам Язэпам Драздовічам. І, канешне, вельмі цікава было паразмаўляць з адным са сваіх любімых пісьменнікаў Максімам Богдановичам. Што для вас родная мова? Родная мова – гэта унікальная ўзаемасувязь паміж мінулым і сучасным.
І гэта душа кожнага народу. Тож дзякую, жадаю вам поспехаў. Нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй была дацэнт Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва Святлана Валянціновна Крывашеева. Усяго найлепшага, да пабачэння.